Жыхары прыватнага сектара ў Віцебску не жадаюць перасяляцца ў шматпавярхоўкі. Уладальнікі дамоў побач з полацкім рынкам выступаюць супраць будаўніцтва тут новага мікрараёна. Яго плануюць узвесці на месцы квартала індывідуальнай забудовы, які збіраюцца знесці. Размовы з уладамі працягваюцца ўжо 9 месяцаў і зайшлі ў тупік. Але ёсць і другі бок. Мясцовыя жыхары, якія зносу свайго жылля будуць рады і даўно мараць пра пераезд у новыя кватэры. У сітуацыі разбіралася наша здымачная група. Уладзіславе Башкінай новая кватэра не патрэбна. Дзяўчына хоча жыць ва ўласным доме на вуліцы Лявонова, які з мужам пачалі ўзводзіць некалькі гадоў таму. Але жыллё плануецца знесці, каб пабудаваць тут шматпавярхоўку. Незадаволеных шмат, як і пытанняў да ўладаў. На працягу года жыхары квартала задаюць іх у калектыўных зваротах, але адказы віцяблян не задавальняюць. Мы очень много вложили сил. У меня муж строил дом сам, один, полностью от начала до конца. Я тоже активно участвовала в строительстве. Вот, и это, просто это такой удар, который, невозможно пережить спокойно, какую бы компенсацию не предложили. Мы подвели воду, электроотопление сделали, баню, у меня в огороде баня, все. И сейчас это все выкидывают. Живет со мной сын с внучкой и я с женой. У меня 48 квадратов всего дом. Мне дадут однокомнатную квартиру. Ну хорошо, если полуторку какую-нибудь. Где я буду четвером жить? Адны пакідаць свае дамы не гатовыя, а іншыя наадварот. Іван Волкаў, які таксама жыве на Лявонова, вось ужо 2,5 гады дабіваецца пераезду. Па словах мужчыны, пасля ўзвядзення побач з яго домам новабудоўлі па сценах пайшлі расколіны, а на ўчастак ляціць смецце з вокнаў шматпавярхоўкі. Пра новыя кватэры мараць і суседзі Івана Владзіміровича, якія паспелі напісаць некалькі калектыўных зваротаў да ўладаў, шукалі дапамогі нават у Савеце Рэспублікі. Имевший свой дом, я не могу спокойно себя чувствовать. Мне пришлось заказать на окна жалюзи, потому что все 40 квартир смотрят мне. Ни в бане помыться, ничего. Теперь меня сделали насыпь, меня будет затоплять. Наши дома повредили, пошли трещины в домах. В домах, гаражах сквозные трещины пошли. Поехали к Качановой Наталье Ивановне. Качанова Наталья Ивановна конкретно сказала, что решите вопрос с 2 домами, снесите, выделите участки и дальше разрабатывайте план на постройку домов, многоэтажек. Нас-то устраивает снос, потому что в таких условиях мы жить не можем, в разрушенных наших домах, и живем как в телевизоре возле высотки. Новы мікрараён, які ўключае вуліцы Някрасава, Лявонова, 6-ю Свярдлова і 2-ю Войкава, можна ўбачыць у абноўленай рэдакцыі генеральнага плана забудовы і развіцця Віцебска на бліжэйшыя 10 гадоў. Тут узвядуць некалькі шматпавярховак, кватэры, у якіх атрымаюць сотні гараджан. За рэалізацыю праекта адказвае ўпраўленне капітальнага будаўніцтва. Грамадскае абмеркаванне архітэктурна-планіровачнай канцэпцыі ўжо адбылося. Па словах забудоўшчыка, гараджане атрымалі падрабязную інфармацыю пра все этапы работ. Уже давно градостроительной документацией города Витебска предусмотрена на данной территории многоквартирная застройка. И поскольку рядом строился многоквартирный дом, люди задали вопрос, что а когда же будет на нашей территории в том числе строиться нечто подобное. Ну и соответственно это послужило неким толчком для освоения данной территории. Там планируется построить 5 многоквартирных жилых домов. В общей сложности это где-то порядка 26 тысяч квадратных метров. У кожнага ўдзельніка гэтай гісторыі свая праўда і пункт гледжання. Але ўзвядзенне сучаснага мікрараёна на месцы прыватнага сектара справа амаль вырашаная. Па законе людзі павінны атрымаць новае жыллё альбо грашовую кампенсацыю. З кожным жыхаром квартала улады абяцаюць сустрэцца індывідуальна. Іх маёмасць ацэняць і зробяць усё магчымае, каб знайсці кампраміс. Артур Смалякоў, Сергей Котаў, Артём Варзоў. Навіны Віцебск.